Доброго ранку. Усім салют. Потап, ти чуєш? Чую, у нашем покое что? З'явилася маленькая котяня? Але адкуль? Не ведаю. А дзе яно? Кіс-кіс-кіс, ходи сюды, маленькае. А гэта ты чуў, Потап? Вядома, чуў. Котяня смяецца, і смех мне здаецца знаёмым. І зноў наша неўгамонная Кася нешта нафантазіравала. Кася, вылазь, добраранак весці, гледачы чакаюць. Ці ты ператварылася ў кацяня і не можаш паказацца нам у новым абліччы? Ты амаль што здагадаўся, Потап. Мяу. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Мяу, мяу, мяу. Ой, Кася, дык ты зараз не зайчаня, а кацяня. І табе гэты касцюм кошачкі вельмі пасуе. Так і хочацца цябе пагладзіць. Ай, калі ласка, можаш пагладзіць, не бойся, не падрапаю. Якая ідылія. Але дазволь запытацца, Касечка, чаму ты сёння з'явілася ў такім незвычайным выглядзе? А вы паспрабуйце здагадацца. Сёння адзначаецца сусветны дзень кошак? Не, няправільна. Тады дзень пантэр, гепардаў і львоў, каго-небудзь сямейства каціных? Не, Лесік, не здагадаўся, таму што думаеш у няправільным напрамку. А ў якім напрамку трэба думаць? А вы знайдзіце, што аб'ядноўвае кошак і прыгажосць. Давайце, разумнікі, паразважайце. Кошкі і прыгажосць? Ну, кошкі вельмі прыгожыя і грацыёзныя жывёлы. Напэўна, адны з самых прыгожых у свеце. Кася, ты што, вырашыла правесці першы ў свеце конкурс прыгажосці сярод кошак? Блізка, але не зусім. Потап, дапамагай. Лесік, пра конкурсы прыгажосці сярод кошак я не чуў. А вось выставы, дзе гэтыя хатнія гадаванцы спаборнічаюць за званне лепшага ў свеце, праходзяць даволі часта. Ой, малайчына, Потап! І як я пра кашачыя выставы не падумаў. Кася, ты іх мела на ўвазе? Менавіта. Сёння вельмі важны дзень для пухнатых пястушак, бо менавіта ў гэты дзень 150 гадоў таму у Лондоне адбылася першая ў свеце выстава кошак. Нічога сабе! Кашачым выставам споўнілася 150 гадоў? Мне і нашым гледачам будзе цікава даведацца, як праходзіла гэтая першая выстава, хто прыдумаў яе праводзіць і хто перамог. Хлопчыкі, а я падрыхтавалася вам пра гэта расказаць. Нават некалькі фотаздымкаў знайшла. Ну, Кася, ты даеш. Падрыхтавалася як сур'ёзная вядучая ранішняга шоу. І касцюм адпаведны, і інфармацыя цікавая. Слухаем цябе. Я, як сур'ёзная вядучая лепшай ранішняй пазнавальна-забаўляльнай праграмы для дзяцей, памятаю, што трэба не толькі даваць інфармацыю, але і адпачываць. Кася, гэта ты намякаеш, што час уключаць ранішні мультфільм? Менавіта. А ўся цікавая карысная інфармацыя пасля адпачынку. Нагадваю для тых, хто нядаўна да нас далучыўся. Я апранулася кошкай у гонар першай кацінай выставы, Якая адбылася ў Лондоне роўна 150 гадоў таму. Згадзіцеся, гэта ўражвае. Жыццё тады было больш складаным, а людзі арганізавалі выставу кошак. Кася, хто прыдумаў яе праводзіць? Так, арганізатарам гэтага мерапрыемства стаў вядомы ілюстратар-анімаліст, выдатны знаўца кошак Гаррысон Уэйр. Лесік, чытай далей. Ён упершыню распрацаваў канцэпцыю выставы, вызначыў стандарты каціных парод, падзяліў гадаванцаў па колеры і даўжыні футра. Цікава, а колькі кошак удзельнічала ў першай выставе? Думаю, іх было няшмат. І ты памыляешся, Потап. У шоу прымалі ўдзел 170 гадаванцаў 25 розных парод і нават дзікі шатландскі кот, у якога не было адной лапы. Цікава, і хто стаў пераможцам? На выставе уручылі 54 розныя прэміі. Ого, як шмат!
Атрымліваецца, амаль кожны трэці хвастаты ўдзельнік стаў пераможцам. Гэта было зроблена, каб наступнае кота-шоу выклікалі яшчэ большы інтарэс у удзельнікаў і гледачоў. Хаця і гэтай выставай зацікавілася вялікая колькасць людзей. Вось, прачытай, Лесік. За незвычайным мерапрыемствам уважліва сачылі рэпарцёры. На наступны дзень вядучыя лонданскай газеты побач з інфармацыяй пра важныя палітычныя падзеі размясцілі матэрыялы і малюнкі першай у свеце старанна арганізаванай выставы кошак. Ого, які поспех мела выстава! Але было і тое, што не задаволіла жыхароў Лондана. Цікава, і што ім не спадабалася? Наведвальнікам выставы падалося, што адзін дзень гэта мала, так што вельмі хутка мерапрыемства паўтарылі зноў. І з тых часоў выставы кошак сталі праводзіцца рэгулярна. Я правільна разумею? Так, Лесік, абсалютна. Цікава, а як паводзілі сябе кошкі? Яны ж упершыню апынуліся там, дзе шмат людзей. Добрае пытанне. А самае добрае, што ў мяне ёсць на яго адказ. Арганізатар выставы вельмі хваляваўся, колькі будзе удзельнікаў, як будуць паводзіць сябе жывёлы ў незнаёмых умовах, ці не пачнуць яны вырывацца з клетак на волю. Гэта таму, што першапраходцам заўсёды складана. Ну як усё прайшло? Добра? На самым высокім узроўні. Кошкі спакойна ляжалі ў сваіх клетках на падушках і час ад часу пілі малачко. І мурлыкалі зусім як дома. Думаю, яны, як вельмі разумныя жывёлы, зразумелі, што людзі сабраліся, каб ацаніць іх прыгажосць. Кася, ты малайчына. Так цікава расказала нам пра кошак, што я захацеў мець дома прыгожую кошачку, хаця дагэтуль любіў толькі сабак. Вось, і арганізатар выставы наладзіў яе для таго, каб людзі звярнулі ўвагу на кошак, разгледзелі б, якія гэта разнастайныя, прыгожыя, разумныя і цудоўныя жывёлы. Кася, мы з Лесікам вельмі ўдзячны табе за такую экскурсію ў свет кошак. І хочам цябе нечым аддзячыць. Мульцік паглядзім? А ад мульціка мы з гледачамі ніколі не адмовімся. Праўда, сябры? Глядзім! А давайте я прапаную вам цікавую галаваломку. Не вельмі я іх люблю і не ведаю, навошта ўвогуле галаву ламаць. Як навошта? Галаваломкі – гэта трэніроўка для розуму, як спартыўнае практыкаванне, трэніроўка для мышц. Так што не лянуйся, Кася. Разгадвайце з Патапам галаваломку. Добра, угаварылі. Давай сваю загадачку. Яна будзе нескладаная і цікавая, абяцаю. У назве якой краіны можна знайсці цэлых 3 літары «Я». 3 літары «Я»? Трэба падумаць. Японія? Тут толькі 2. Арменія? 1. А Ямайка? Не, нідзе 3 літар «Я» не налічваецца. Лесік, ты нічога не пераблытаў. Такой краіны няма. Нічога я не пераблытаў. Думайце яшчэ. І не забывайцеся, што гэта галаваломка. А, я зразумеў. У назве краіны Аўстрыя схаваны 3 літары «Я». Аўстрыя. Правільна? Правільна здагадаўся, Патап. Ну, я таксама здагадалася, але крыху пазней. Вось якія мы разумныя, Лесічак. І пасля галаваломкі самы час адпачыць і паглядзець чарговы мультфільм. Так? Давайте глядзець. А зараз надышоў час развітвацца. Мы жадаем вам сонечнага і вясёлага летняга дня. Пагуляйце са сваімі хатнімі гадаванцамі. Яны ж сумуюць, калі вы ходзіце на заняткі. Паразгадвайце галаваломкі. Вы ж памятаеце, што трэніраваць трэба не толькі мышцы, але і розум. Але і пабегаць, паскакаць на канікулах будзе вельмі карысна. Так што абавязкова наведвайце спартыўную пляцоўку. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку, У нашым добраранку! Не праспіце!